Была проведена классификация военных пахаванняў па ўсёй вобласці, сабраны капсулы з зямлёй. А пасля да ўвасаблення праекта далучыліся навучэнцы адукацыйных устаноў з усёй Гомельскай вобласці. Моладзь правяла даследаванне воінскіх пахаванняў, сабрала інфармацыю пра салдат, якія загінулі падчас Вялікай айчыннай вайны. У Беларусі свята шануюць памяць герояў, і рэалізацыя такіх праектаў не толькі даніна павагі да тых, хто аддаў сваё жыцце за мірнае неба над галавой, але і важны крок у духоўна-патрыятычным выхаванні падрастаючага пакалення. Выхаванне пачуцця гонару за нашу краіну і яе гісторыю – задача кожнага з нас. Дарэчы, капліца Александра Неўскага – цалкам адноўлены духоўны помнік архітэктуры 1880-х гадоў. Першапачаткова яна размяшчалася насупраць Гомельскага Петрапаўлаўскага кафедральнага сабора, а сёння знаходзіцца на скрыжаванні вуліц Савецкай і Кірава. І цяпер тут кожны жадаючы можа даведацца больш аб воінскіх пахаваннях Гомельскай вобласці, знайсці свае карані.